Сёння ў Беларусі адзначаецца дзень друку. У Гомельскай вобласці сваім прафесійным святам яго лічаць працаўнікі больш як 80 выданняў. З работай аднаго з іх азнаёміліся нашы карэспандэнты. За 73 гады існавання раённая газета «Добружскі край» змяняла назву некалькі разоў. Ленінскі шлях, зара камунізма, ленінец. Але галоўнай тэмай яе публікацыі заўсёды было жыццё раёна. Сёння ў рэдакцыі працуюць 13 чалавек, 4 з якіх непасрэдна журналісты. Увогуле знайсці творчых супрацоўнікаў у раёне, нават калі ён знаходзіцца недалёка ад абласнога цэнтра, няпроста. А апрача здольнасцяў патрэбна яшчэ і схільнасць да карпатлівай працы, часам памножаная на нервовае напружанне. Па вялікім рахунку, быць журналістам рэспубліканскага і нават абласнога выдання прасцей. Прадпрыемстваў і людзей, аб якіх можна напісаць нешта цікавае, значна больш. Больш магчымасцей прыцягнуць рэкламадаўцаў, ад якіх у значнай ступені залежыць фінансавы стан выдання. Праўда, што тычыцца Добружскага краю, то тут ужо амаль 6 гадоў працуюць без бюджэтных датацый. Запатрабаваныя ў чытачоў актуальныя тэмы таксама знаходзяць. Запланавалі і паспяхова рэалізоўваем такі праекты «Крадаслоўныя пабеды». На старонках газеты ўжо выйшла парадку 30 матэрыялаў аб удзельніках вайны, аб падзеях, гістарычных падзеях вызвалення нашага раёна, нашай рэспублікі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, ад тых патрыятычных акцыях, напрыклад, з перадачай зямлі, з мест захавання, вот, і іншых. Ну, я думаю, што вот чытачамі это ўспрымаецца, і вот літаральна сёння адзін з чытачоў паціснуў руку мне, галоўнаму рэдактару, і сказаў дзякуй вялікі за газету. Это значыць, што раёнка будзе жыць. Напярэдадні дня друку супрацоўнікі Добружскага краю наведалі мясцовую жыхарку Раісу Саранчук, над якой рэдакцыя трымае шэфства. Па-першае, каб пастаянна падтрымліваць, у тым ліку маральна. Сын жанчыны Аляксандр загінуў на афганскай вайне. Боль аб ім не пакідае і сёння. Апрача таго, на гэты раз ёсць падстава павіншаваць яе з прафесійным святам. Амаль 20 гадоў Раіса Саранчук працавала друкаром і наборшчыкам у Добружскай раённай друкарні. У якасці падарунку падпіска на газету, якую жанчына чытае ўжо некалькі дзесяцігоддзяў. Я пастаянна чытаю, пастаянна выпісваю. З самага дня, кады я стала работаць, я з гэтай газетай не расстаюся. Раённыя газеты для падпісчыкаў дарагімі па кошце не былі ніколі. Прычым зараз апрача друкаванага выдання можна заключыць дагавор на атрыманне электроннай версіі. На незапатрабаванасць тут звычайна не скардзяцца. Урэшце раённая газета – магчымасць даведацца аб усім, што адбываецца на малой радзіме. Газета не должна быть однообразна. В нашей газете можно увидеть как и критику с некоторой стороны, с некоторых позиций. В нашей газете можно увидеть также какие-то положительные моменты. Газета сама по себе – это районная газета, это душа района, это лицо района, это жизнь района. Поэтому она и показывает на самом деле, чем живет наш район. Алексей Сюнцюров, Сергей Нігаревич, Євген Макеенко, телерадіокомпанія «Гомель» з Добруша.